змяняю чалавека. Як дрэва без каранёў засыхае, так і чалавек без ведання гісторыі свайго роду становіцца слабым, траціць сілу. Мы павінны шанаваць гэты досвед, перадаваць яго далей і не толькі ведаць гісторыю нашай сям'і, але і працягваць яе, захоўваючы і развіваючы тыя традыцыі, якія былі закладзены продкамі. Няхай наша спадчына стане асновай для вашых будучых дасягненняў. Добрый день, поважанные сябры! Вас вітаюць Даниил и Максим Каменские. Приехали мы с таленавітага Приднёманскага краю. Презентуем вам творча-даследчы проект «Что не нитка, то жыццё, что не узор, то доля». И сегодня мы хотим поделиться с вами одной из самых ярких сторонок нашей семейной истории – ткацтва. Наши бабули и прабабули были сапраўднымі майстрамі, якія з вялікай любов'ю і адданасцю стваралі прыгожыя тканіны. Яны не толькі валодалі унікальнымі навыкамі, але і перадавалі веды і традыцыі з пакалення ў пакаленне. Калі заходзіць размова пра спадчыну, нам у першую чаргу успамінаецца Гудзівіцкі літаратурна-краязнаўчы музей, створаны нашым прадзедам Алесем Мікалаевичам Белаковым. Пад войны да вайны тэхналогія ткацтва іх была адноўлена і захавана ў Гудзівічах нашай прабабулі, народным майстрам па ткацтве Верай Ігнатаўнай Белакос. У нашым этнаграфічным кутку у студыі «Суквецце талентаў» дэманструецца шмат вырабаў нашых продкаў. Некалькі дываноў, абрусаў і ручнікоў прапрабабулі Ольгі Сымонаўны Сырэй, прыгожы вясельны ручнік і два абрусы прапрабабулі Ольгі Канстанцінаўны Белакос, сувой кужалю, радно у чорна-зялёныя клеткі прабабулі Станіславы Эдвардаўны Яткоўскай, кош з вечкам для захоўвання прадуктаў, сплецены прадзедам Пятром Ізыдаровичам Яткоўскім. Стол, ложак, шафка для посуду, работы нашага прапрапрадзеда Яся Пятровича Сырая. Яшчэ мы даведаліся, што наш прапрапрадзед Кастусь Михайлович Петрашевич будаваў хаты, а прапрапрадзед Калюк Карыгор плёў з лазы прыгожыя калыскі, кошыкі і іншыя рэчы, нават на заказ. Я ўжо 5 гадоў займаюся ткацтвам і для свайго праекта абраў тэму «Ткацтва ў маёй сям'і». Хацелася даведацца, што ткалі нашы прапрабабулі, як яны жылі, як выглядалі. І сёння гэта магчыма, бо ёсць людзі, якія могуць расказаць шмат цікавага. Я вырашыў выткаць невялікі ходнік па ўзору вырабу, які ткалі нашы прапрабабулі Ольга Сымонаўна Сырэй і Ольга Канстанцінаўна Белакос у 1967 годзе. Ён захоўваецца ў доме прабабулі Веры Ігнатаўны. Такія годнікі ткуцца ў тэхніцы простага двухнітовага ткацтва. Дзякуючы чаргаванню палосак рознага колеру і рознай шырыні, размешчаных у пэўнай паслядоўнасці, кожная ткачыха мела магчымасць праявіць сваю індывідуальнасць нават у такіх простых вырабах без узораў і арнаментаў. Аснова бабулінага ходніка зроблена з баваўняных ніцей бэзавага колеру. На ўток выкарыстаны ў асноўным драпавыя абрэзкі, нарэзаныя вузкімі полоскамі. Сёння падабраць такія ж матэрыялы па якасці і колеры немагчыма, але мы стараліся, каб гэта былі не сінтэтычныя тканіны. Увогуле, простае двухнітовае ткацтва – гэта не толькі ходнікі. Гэта самае распаўсюджанае перапляценне, якое часта выступае як фон для дэкору, зробленага ў іншых тэхніках ткацтва. Самая простая тканіна тчэцца ў дзве нічаніцы, і гэта звычайнае палатно, кужаль, з якога шылі кашулі, сарочкі, фартухі і спадніцы. У Ваўкавыскім раённым цэнтры рамёстваў Яніна Вацлаўна і Юльская ўжо шмат гадоў тчэ такія ходнікі.
Дякуючи її праці, елемент просте двохлітове ткацтво Волковищини включений у державний спис історико-культурних коштовностей Республіки Білорусь. Яніна Вацлавовна розказала, що її вироби у техніці простого двохлітового ткацтва, ходники, тканина на спадниці, користаються великим попитом. До речі, і наші студійці спробують пристосувати свої вироби для уживання у сьогоднішньому побуті. Окрім того, що роблять сурветки, дорожки на подлогу, на кресли, і ще з таких нарихтовок шиють рюкзаки, сумки і навіть понча. Але самое главное, что працуючи над проектом, мне удалось собрать цікавые звестки про наших продков, записать фотографії бабулю і прабабулю, знайти фотоздимки, на жаль, не усіх, а так само речі, зроблені їх руками. Докладно можно стверджать, что наши прабабули Петрашевич Мария Казимировна, Бибила Агата Михайловна, Колюбка Каролина, прабабули Сырей Ольга Симоновна, Белокос Ольга Константиновна, Заневская Франтишка, Сарасек Станислава Іосифовна, як і інші в'язкові жанчини того часу ткали усе необхідне для сім'ї. Кужель, ручники, постілки, дивани, обруси. Прабабуля Санєвська Єноефа Адамовна і Ядковська Станіслава Едвардовна так само досконало володіли різними техніками ткацтва і ткали прикладно на 1960-х годов. А ось прабабуля Віра Ігнатовна Білокос з дитинства навчилася ткацтву від матулі, а у 15 років поїхала вчитися на наставницю. Потім працювала у школі і у ткацтві не мала потреби. Тільки у 1970 році успомнила тоє, чому вчилася у дитинстві, і організувала у Гудівській середній школі ткацький гурток, де виробляли закладки, гальштуки і пояси. Пізніше від Ядвіги Райської навчилася подвойному ткацтву і шмат ткала при Гудівському музеї, а так само вчила інших. У 2013 році Вірі Ігнатовні присвоєно звання «Народний майстер Білорусі». Сярод учениц Веры Игнатовны моя бабуля, Каминская Марина Александровна и Ядковская Сабина Адамовна, а так само моя мама, Каминская Марина Ромуальдовна. Наша бабуля Марина Олександровна у Гродзенському обласному палаці творчості дітей і молоді організувала ткацький гурток, який перерос в узорну студію «Суквеця талентів». Где этому ремеслу навчается уже наше поколение. Мой старейший брат Даниил, моя сестричка Ева и я. Таким чином, дякуючи прабабулі Віри, традиція ткацтва у нашій сім'ї передавалася з покоління у покоління і заховалася до сьогоднішніх днів. Гэтыя вироби – сапраўдны скарб. Як би не склалася ситуація далей, важно уже тое, що ми можемо заховати веды про життя наших продків, їх таленти і уміння, навіть їх імёны для наступних поколінь.